У глыбіні часоў у чароўнай зямлі кельтаў Ірландыі людзі жылі ў згодзе з прыродай і адно з адным. У кельтаў не было золата, але яны былі найбагацейшыя ў свеце. У іх было шчасце і шчырасць. Крыніцай моцы і галоўным мастацтвам кельтаў быў танец. Радуйся, кожны ірландзец, ад малога да старога. Нарадзілася мая дачка і наступніца. Айслін будзе яе імя. Яна стане княгіняй Ірландыі пасля мяне. І ў гэтай дзяўчынкі будзе вялікая будучыня. Святкуй, кельцкі народ! Любімая Айслін, чаму ж ты плачаш так горка? Неўзабаве прыйдзе свята Лунаса, увесь народ наш будзе святкаваць дзень танца. Пасля таго, як ты пашкодзіла нагу на сваё дзевятае лета, не падгаджалася ты, каб я вучыў цябе танцаваць. Але шмат летаў мінула, любімая Айслін. Можа, прыйшоў час табе пачаць навучанне сваё? Няўжо табе не падабаецца танец, што ахутвае наш народ? Танец, як жыла, праходзіць скрозь цела кожнага ірландца, і ўжо княгіня мае быць не горшай за вялікіх майстроў. Ах, мой добры бацька, у цябе такія вялікія надзеі, але баюся я, што ніколі яны не стануць рэчаіснасцю. Я не змагу значаць. Я бляклая, нібы месяц, што сарамліва хаваецца за гарызонтам ад сапраўднага ўладара неба, магутнага сонца. Я не змагу так хораша, так шчыра танцаваць, як павінна княгіня Ірландыі. Мае ногі тонкія, што галіны, мая спіна крохкая, што сухі ліст. Мая натура хаваецца ад поглядаў людзей навокал, не здольная прымірыцца са сваёй пачварнасцю. Любімая Айслін, адкуль такія думкі? Твая знявага да сябе, непавага да самога князя. Дачка князя кельтаў не можа не навучыцца танцаваць, а натура ёй не можа брыдкай быць. Шаноўны бацька, я не думаю, што Айслін не паважае сябе. Можа, яна папросту усведамляе невялікі памер здольнасцяў, што даў ёй Бог. Ты сам бачыў, дзяўчынкі яе ўзросту ўжо цудоўна танцуюць. Я ўжо выдатны танцор, а на 2 леты маладзейшы за сястру. І тым не менш, праз дурныя старажытныя традыцыі ты працягваеш казаць, нібыта Айслін павінна землі кельтаў атрымаць у спадчыну. Можа, я і маладзейшы, але значна больш таленавіты. Ты стаў вялікім князем, і я варты такога лёсу. Твая маці пачала танцаваць на сваё 20-е лета, Балон. І тым не менш, яна стала выдатнай княгіняй. Айслін толькі сустрэла 18-е лета. Чаму ж ты лічыш, што Бог не быў мілы да тваёй сястры і не даў ёй талентаў? Бо я бачыў, як яна спрабуе танцаваць у коле сваіх сябровак, бацька. Я не бачыў больш неўмелага танца. Іншыя дзяўчынкі смяяліся з яе, і замест таго, каб з годнасцю княжацкай дачкі сустрэць здзек як навуку, моя сястра пабегла прэч у слязах, сварачыся на сябровак. Калі ласка, не кажы гэтага, Балор. Чаму зневажаеш ты мяне так? Я горшая, я не варта быць княгіняй. Але ты таксама. Я бачу, як мае памылкі, мае няўдачы прыносяць табе задавальненне. Хіба я заслугоўваю быць зняважанай, да яшчэ родным братам? Сын, дзе ж твая дабрыня? Ты марыш быць князем. Але сапраўдны князь Ірландыі павінен быць не толькі таленавітым і моцным, ён мусіць быць літасцівым чалавекам. Нягледзячы ні на што, ты не павінна ставіцца з непавагай да сястры, яна кроў тваёй крыві. Што да святой танца, няхай Айслін ідзе ў пакой і адпачне. Ад заўтра я пачну вучыць сваю дачку танцаваць, захоча яна таго ці не. Айслін будзе танцаваць разам з іншымі кельтамі на свята Лунаса. Дзень Лунаса вырашыць мой лёс. Можа, брат мае рацыю, і я не здольна ўзначаліць народ кельтаў. Я сапраўды жахліва танцую і баюся людзей. Я баюся, што яны палічаць мяне не Дзякую, што я цябе прывесла. Калі б толькі любімая маці ваша жыва, мне было б з кім пачуцці свае падзяліць. Я пачуў душу, якой патрэбна дапамога. Святар каталіцкі, Бог даў мне суцяшэнне моцнае. А гэтая дзяўчынка — адна з самых няшчасных душ на кельцкай зямлі. Гора іншых забівае мяне ўнутры, не магу я пакінуць чалавека ў такім стане. Людзі прыходзяць на зямлю, каб быць шчаслівымі. А сумота ператварае зялёныя паляны ў пякельную пустыню. Айслінг была шчаслівай, але маршчыны смерці яго не перанесла. Наша любімая княгіня памерла, аддала жыццё свайму сыну. Няшчаснае дзіця схавалася ў сабе і зачынілася скрыня таленту, калі малая Айслінг паламала нам. Яна паверыла, што яна пачвара, але ж глядзіце на яе. Гэта ж найпрыгажэйшыя кветы, што ёсць у краіне кельтаў. Святар, як я рада, што зноў чую вас. Здаецца, што ніхто іншы мяне зразумець не здольны. Дзіця, я чуў твой плач. Людзі кажуць, нібы ты не хочаш і не можаш, але што бачу я? Напужаная дзяўчынка, што здольная і марыць танцаваць. У тваёй крыві яшчэ глыбіннае жаданне танца. Як і ва ўсіх кельтаў. Я бачу гэта. Не толькі я, твой бацька шанец табе дае. Можаш верыць мне. Ён аднолькава ставіцца і да сваякоў, і да сяброў, і нават да найбольшых ворагаў у бітве. Князь хоча цябе вучыць толькі простае, што верыць у талент твой. Я сапраўды, мабыць, вартай бацькі і вялікіх майстроў. Танец захапляе мяне і прыводзіць у жах. Як хтосьці танцуе, я не магу адвесці вачэй. Танец — гэта бура сэрца. Ён праходзіць наскрозь, як вецер, пакідаючы дух перад людзьмі без масак і адзежы. Танец ніколі не адпусціць цябе, калі ў яго трапляеш, толькі музыка скончыцца, і сэрца, што б'ецца дзіка, на пэўны момант спыніцца. Я мару адчуць гэта. Я мару быць як вялікія майстры. Можа, брат і сяброўкі маюць рацыю, але я заслугоўваю шанец. Бацька верыць у мяне, і я змагу. Дзеля яго і маці, і мары жаданай сваёй. На жаль, князю лёсам не было дадзена выканаць абяцанне. На наступны дзень захопнік прыйшоў у краіну кельтаў. Именем короля Англии земли Ирландии становятся владением короны. Отныне кельты обязуются платить налоги королю и принадлежат ему душой и телом. Первым указом правоверного короля Англии ирландцам воспрещается обучаться чему-либо, кроме английского языка. Всем католикам-ирландцам отныне запрещено отправлять их обряды. Варварский кельтский уклад должен быть разрушен. Наследование титулов и имущества может производиться лишь от мужчины к мужчине, и никак иначе. Владеть титулами может лишь тот ирландец, который отрекся от своей католической веры и в совершенстве овладел английским языком. Танцы ирландцев отныне находятся под запретом, а учить их этим танцам — тяжкое преступление против его величества, короля Англии. Невыполнение законов короны будет рассматриваться как бунт и караться смертью на месте. Шаноўны лорд, пераможаны кельцкі народ прымае ўладу дабрэйшага, вялікага караля Англіі. Я, сын вялікага князя Ірландыі, Балор, схіляюся перад вамі, спадзяючыся на літасць. Я адракаюся ад сваёй каталіцкай веры. Клянуся, што я і ўсе іншыя кельты будзем паважаць законы кароны. Праз некалькі гадоў аніводны ірландзец нават слова не скажа на ірландскай мове, а яго нага забудзе рух танца. За некалькі гадоў увесь народ вырачацца веры, а каталіцкія святары памруць з голаду без міласці сваіх вернікаў. Мы будзем адданымі служкамі каралеўскімі і вашымі, шаноўны лорд. Что ж, станьте английским верноподданным, Балор. От лица его королевского величества я благосклонно принимаю предлагаемую вами службу. Искренне надеюсь, что вы честно исполните взятые на себя обязательства. Король щедро награждает своих верных слуг и сурово карает бунтовщиков и лжецов. Я желаю, Чтобы все кельты последовали вашему примеру и приняли английское подданство, став на колено. Кельцкі народ, прытрымлівайцеся майго прыкладу, і мы заслужым літасць англічан. Жыццё вернецца да звычайнага, вам не будзе чаго баяцца. Трэба толькі адзін раз стаць на калена. Кельцкі народ, калі вы пазбавіце сябе веры, пазбавіце сябе танца, пазбавіце сябе мовы, што за жыццё вас чакае? У вас не застанецца нічога, акрамя англійскага караля і яго законаў. Нічога, акрамя рабства. Гэта не будзе жыццём, гэта будзе летам падабенствам існавання. Чым мы тады будзем адрознівацца ад жывёл, што брыкаюцца ў дзікім лесе? Святар, не ўмешвайся, калі цябе не пытаюць. Паберажы свае сівыя валасы. Лепш падумай, як правесці сваю старасць сыта і не бедна пад уладай караля. А што мне да маіх сівых валасоў, Бавор? Праўду кажаш, я стары. Кашчавыя рукі смерці нібы ўжо трымаюць мае плечы. У любы момант старая з касой, гатова разарваць маё старае слабае сэрца. Для чаго мне баяцца англійскіх катаў і тваіх пагрозаў, Бавор? Я вам, роўна кажучы праўду, як хрысціянскі пакутнік, баяцца павінны мае будучыя каты за свае душы. Кельцкі народ, старому вар'яту няма чаго губляць, але падумайце пра сябе. Шмат хто з вас малады, мае сям'ю. Які сэнс у гэтых высакапарных разважаннях? Яны цікавыя хіба што папам і вучоным мужам. Мы жывём зараз і тут, і нам трэба вярнуць наш спакойны, мірны лад жыцця. Мой любімы бацька загінуў, мая любімая маці памерла. Я засталася адна ў цэлым свеце, а цяпер брат абражае памяць нашых бацькоў і валяецца ў нагах захопніка. Напэўна, ён прагне, каб таксама быў прыніжаны ўвесь наш народ. Святар правы. Мы павінны наставіць людзей. Яны мусяць зразумець, што яны губляюць. Захопнікі валодаюць нашай зямлёй, але людзі не належаць ім. Яны не адабралі нашых душ. Бацька б хацеў, каб хтосьці нагадаў народу пра сутнасць, годную яго. Кельцкі народ, не слухайце Балора, ірландзец ніколі не стане на калена. Мы нават не паспелі пахаваць нашага бацьку і ўсіх ваяроў, што загінулі, змагаючыся з англічанамі. А мой брат ужо прысягае новым гаспадарам. А англічане ўжо забараняюць нашы законы, нашы абрады. Яны нават не даюць пахаваць нашых ваяроў згодна з нашай верай. Нават жахлівы паганец, што ўпіваецца цемрай сваіх ідалаў і ненавідзіць Хрыста, дазваляе пахаваць ворага па яго веры. Сястра, як можаш мяне ты абвінавачваць? Не бянтэж людзей, ты прынясеш ім толькі больш гора. Я быў правы. Я сапраўдны спадкаемца нашага бацькі. Будзь ён у такім становішчы, як мы зараз, ён бы таксама пайшоў на ўсе ўмовы англічан, каб уратаваць наш народ. Як ты можаш уратаваць народ, забраўшы яго душу? Наша вера, наш танец і наша мова. Менавіта гэта робіць нас ірландцамі, Балор. Што табе да таго, Айслінг? Ты сама абвяшчала сваю брыдоту, ты сама казала, што не можаш танцаваць і не здольна ўзначальваць наш народ. Адыдзі ў бок, не асуджай людзей на яшчэ большыя пакуты. Мы ўсе аплакваем князя, майго бацьку, але ж вінны павінны жыць далей. Мы перагарнем гэтую старону. Дорогой Балор, я вижу, что часть вашего народа по-прежнему не уверена в своей верности короне. Шаноўны лорд, мая сястра бянтэжыць розумы простых людзей. Мы прекрасно перевели, о чем говорила ваша сестра и о чем кричала чернь. Что ж, король в моем лице милосерден. Бунтарная чернь может не преклонять колено перед королем до заката третьего дня сего месяца. Однако я все равно не могу допустить нарушения королевских законов, уже действующих на этой земле, ведь король оказал мне огромное доверие. Обряды, танцы и прочее по-прежнему под запретом и для них. Я надеюсь, вы способны научить свою сестру, дорогой Балор? Безумоўна, шаноўны лорд. Як любы верны служка кароны, я ахвотна прыструню бунтароў. А калі будзе патрэбна, сілай мяча. Такое рвение мне по душе. Если вы оправдаете мое доверие, я обязательно порекомендую королю назначить вас управляющим этими захолустными землями вместо меня. Пан правы, святар. Я падвяргаю свой народ небяспецы праз уласныя пачуцці, а сама нават не здольная накіраваць людзей на адпаведны шлях. Я бараню права кельтаў на танец, але сама нават не ўмею таго рабіць. Твой брат прадае душы свайго народа за сваю мару правіць Ірландыяй. Яго цікавіць улада над гэтым народам, выгада гэтай зямлі. І дзеля таго ён гатоў сам сесці ў клетку, а д'яблу за гэта прадаць чужыя душы. Ты зрабіла патрэбны выбар, Айслінг. Айслінг, якога д'ябла ты вытвараеш? Няўжо ты хочаш прынесці больш пакут нашым людзям? Ты хочаш яшчэ адной вайны ў кельцкай зямлі? Ты доўга лічыў сябе годным, Балор, але смерць нашага бацькі адкрыла рэчаіснасць. Ты не варты быць князем. Ты поўны жорсткасці, падступства і дробязнай пыхі. Верагодна, я таксама не магу быць княгіняй, але і здраднік не можа быць князем. Айслінг, давай размаўляць шчыра і спакойна, як брат і сястра. Пасля таго, як ты прыйшоў з англійскімі ваярамі, ты быў бы шчырым, калі проста зарубіў мяне тут мячом. Так ты цяпер за мной размаўляеш, сястрыца. Вельмі неразумна. Я заўжды ведаў, што нічога добрага з цябе не выйдзе. Але папярэджу я цябе, бо спадзяюся, што заслона вар'яцтва не да канца твой сціплы розум пахавала. Лорд табе і іншым бунтарам даў месяц, каб прысягнуць каралю. Але і да таго часу не павінны парушаць законаў кароны, інакш я буду вымушаны абыходзіцца з вамі, як са злачынцамі. Кельты, што ніколі не стануць на калена. Захопнікі перамаглі нашых ваяроў. Захопнікі адабралі нашу зямлю. Захопнікі выдаюць свае законы, якія разбураюць тысячагадовы лад жыцця ірландцаў. Але самае жахлівае, яны хочуць адабраць душу нашага краю. Перш за ўсё, мы пахаваем сваіх загінулых так, як яны б таго жадалі, згодна з каталіцкімі абрадамі. Праз месяц адбудзецца свята Лунаса, і мы павінны адсвяткаваць яго згодна з традыцыямі нашых продкаў. Няхай уся Ірландыя бачыць, што ёсць тыя, чые сэрцы раздзірае неўцешны боль за наш край, што ёсць тыя, хто працягвае ўздыхаць душу ў цела краіны кельтаў. Большасць ірландцаў прынесла прысягу каралі Англіі. Да кожнага, хто адмовіўся ад сваёй крыві, хай зноў прагне волю скораны і адчуе сваю моц прынізжаны. Я кажу вам шчыра, гэты шлях неразважны і смяротна небяспечны. Але гэта шлях годных кельтаў, вартых майго бацькі, свайго князя. Віна рве мяне за тое, што павінна я зрабіць. Мой бацька жадаў бы варты быць пахаваны па каталіцкім абрадзе, як і кожны кельт. Айслінг і бунтары не робяць нічога такога, што каму-небудзь магло б зашкодзіць. Тым больш, робяць годную рэч, выконваючы волю загінулых. Так вучылі нас з дзяцінства. Але калі іх не пакараю, не пабачу я тытулу, якога заслугоўваю. Хай пракляне мяне ўся Ірландыя за зло, што я зраблю. Нашчадкі пабачаць, што маё малое зло нішто ў параўнанні з тым дабром, якое я зраблю, калі стану князем. Захватим их сейчас, пока они того не ждут. За бунт священника мы умертвим, а остальных в темницу. Тваё гора, гора ўсіх кельтаў, несусечнае і вечнае. Як і сонца чорнае неба, ноч, і смерць гэтай душы напіша кавалку, як ноч вярве сонца на мірыяды зор. Жыццё пакідае ноч для смутку, а дзень для свята. Айслінг, падчас Лунаса ты павінна даказаць, што вартая свайго бацькі і абвясціць сябе княгіняй Ірландыі. Але гэтага не зрабіць, калі не ўмееш танцаваць. Бо насамрэч танец, душа кельтаў. Калі памёр бацька, памерла і мая надзея параўнацца з вялікімі майстрамі. Ты павінна навучыцца і стаць не горшай за майстроў. У цябе ёсць на тое месяц, што застаўся да дня Лунаса. Святар, ты ж ведаеш, гэта немагчыма. Танец свавольная рветка, што ўвідне праз боль і доўгія літы. Нам патрэбныя гады, каб навучыцца, а сэрцу, каб адчыніцца. А каб параўнацца з майстрамі, патрэбны дзесяткі гадоў. Да таго ж, дзе знайсці цяпер майстра? Закон англічан выраклі на смерць усіх ірландцаў, што валодаюць мастацтвам танца. Англічане не здольныя задушыць усіх майстроў краіны кельтаў. Майстры цяпер жывуць. На міласці вяскоўцаў, блукаюць па глыбокіх сёлах, як жабракі, спадзяюцца на літасць простага народа. Ніколі не былі яшчэ ў Ірландыі такімі бездапаможнымі самыя таленавітыя з людзей. Вялікі і найславуцейшы майстар Кіян хаваецца ў далёкім Салайго, што земле заданнях пішуць. Там улада караля пакуль слаба, і пры бяспецы зможаш вывучыцца. Майстар Кіян добры мой з дзяцінства сябар. Перадай яму гэтую хустку. Кажыце, сватар, дзе сястра мая? А чаму ж ты лічыш, Павар, што яна тут была? Твая вера лічыць хлусню грахом свята. Здрада таксама грэхова. Як смееш ты так непаважна сваёй смерцю ў твар глядзець? А дзеля чаго баяцца? Смерць прыйдзе неадваротна. Дзеля чаго смерць паважаць? Хто і ненавідзіць, хто смяецца. А яна да ўсіх аднолькава з касой прыйдзе. Я перад Богам паплачу за твою душу, Павар. Але не думаю, што можна ўратаваць і буду. Гора тым, хто за мной пайшоў. Я не змагла абараніць людзей, што мне паверылі. Застаецца толькі спадзявацца, што здрадніку Балору хопіць сумлення жыцці ім захаваць. Але зусім нікога няма больш са мной. Няма бацькоў і сябровак, няма і святара. Я вораг англічан і брат народу. Няма іншай надзеі, акрамя майстра Кіяна. Павінна я зрабіць так, як казаў святар, навучыцца танцу і даказаць народу, што я варта. Свята Лунаса вырашыць мой лёс і лёс усёй Ірландыі. Джулія сярод чэрвы начной палесе. Злачынец ты, падарожнік, падобна нам, знаны злобай долі людзей. Добрыя людзі, засталася я зусім адна. Пакінулі мяне без дому захопнікі англічане, а здраднік родны брат без сям'і і сяброў. Не чакай ад нас паспрабавання. Усе мы долі паходзім і родзіцам ненавісна, што англічане, што ірландцы, розніцы няма. Для ўсіх, як заўжды мы былі збродцы. Але дам табе мы ежу прыйду. Падыдзі да нашага агню. Куды трымаеш шлях, дарогу? Чаму ж ты лічыш, што той, каму няма пайсці, павінен трымаць кудысьці шлях? Шлях? Усё, што ёсць у чалавека, які без дому застаецца. Кірунак падарожжа стварае сэнс у жыцці, інакш без надзеі ты памрэш. Мабыць, слава. Зямлю сарваць жаданне. Вы, ірландцы, славутыя танцоры. Кажуць, што танец у вас у крыві. Вам нават вучыцца танцаваць не патрэбна. Да казкі гэта, спадар. Мо, адплаціш нам за дабрыню? Сумны гэты вечар будзе. Для цябе і для нас таксама бачу. Станцуй щось нам. Можем падтрымаць. На сэрцу адразу стане весялей. Прабачце, добрыя цыганы. Але не ўмею я танцаваць. Ды і забаронена гэта па законах англійскіх. Зашмат я думак. Бачыў я, як танцуюць ірландцы. Танец сэрцу іх ідзе, не з ног, не з галавы. Дадамо ў наш агонь пахучых траў. Іх водар ачысціць розум. Тады і даведаемся, ці сапраўды ірландцам нават вучыцца танцаваць не патрэбна. Чамусьці ж англічане танцы ім забаранілі. Значыць, ёсць у тым нешта чароўнае. не бачыў, каб сонны чалавек так танцаваў. Яшчэ і так і ўмеў танцаваць. Але ж сапраўды чароўныя гэта ірландцы. Танец ідзе з самага сэрца, як легенды кажуць. Казала, не здольна. Думаю, я так. Сама яна пра танец свой не ведае нічога. Мо і навучыць танцу іх, адчыняюць здольнасць гэту, як жанчыны нашы, адчыняюць часам падсказанне мастацтва. Раніцай раскажу ёй пра гэта ўсё і ў зямлю сардэц жадання накірую. А цяпер і нам час адпачыць. Гэй, народ, якое ж вяселле ты стаў! Зусім ты з глузду з'ехаў, забыўся, што нельга нам танчыць. Парушылі мы вар'яцкі англійскі закон ужо свята кончыла нашы годы. Чаго баяцца нам, калі навокал аніводнага англічаніна? Пачуў я, што парушаюць тут закон каралеўскі. На пачатку нават паверыць не мог, што ў такой годнай вёскі можа злачынства адбывацца. Будь літасцівы, шаноўны балот, ты сам ірландзец, зразумей нас, святкавалі мы вяселле. Якое ж свята можа быць без танца? Супраць караля і англічан нічога мы нават не думалі рабіць. Я літасцівы ўжо таму, што даў табе рот раззявіць. Што? Мо вянчанне яшчэ святар каталіцкі праводзіў. Так, господа, тут все понятно без суда. Виновных целая деревня. Будем милостивы, как того не просят. Сожжем лишь их дома. Законы короля суровы. Пусть крестьяне радуются, что ветки деревьев мы не украсили их телами, как сделали то с их священником. Будет им до конца дней добрый урок, а остальным пример. Вітаю, добрая жанчына. Скажы мне, калі ласка, ці гэта Слайго, зямля, якую краіны сардэц жадання называюць? Так, шаноўная незнаёмка, калі сэрцы здольнае чагось жадаць, то, мабыць, толькі ў Слайга. Але і ў гэтым я, шчыра кажучы, не ўпэўненая. Ты выглядаеш вельмі сумнай, мо трэба дапамагчы чымсьці. Баюся, падарожніца, нам дапамагчы не ў сілах ты. Хіба вялікі ты ваяк, што караля англійскага у моры на ўсходзе скіне? Зусім збяднеў наш просты народ. А нас англічане рабуюць, што хочуць цягнуць з дому. А як толькі парушэнне западозрылі, адразу б'юць да смерці або на галіне вешаюць. Пяцярых хлопцаў нашых ужо дзяўбуць вароны і не дазваляюць англічане нам іх пахаваць. За што яны павесілі людзей? Ай, тутемныя маладзёны! Каб уразіць дзяўчат, танцаваць сярод вёскі пачалі. Англічане адразу падбеглі і на галіну пацягнулі няшчасных дурняў. Такі закон іх караля вар'ята. Хіба жыццё ўсё гэта? Царкву ў нас яны ўжо даўно зачынілі. За танцы забіваюць. А цяпер і мову іх вучыць дзяцей нашых прымушаюць. Калі станем мы жыць па англійскім законе, то ў каго мы ператворымся? Пачнем па-ангельску размаўляць, а дзверы нашы адморачымся, закінем танцы. Не ірландцы мы больш будзем. Але дарэмна нам спрабаваць стаць англічанамі. Нікім мы не будзем без душы народнай, як жывёлы. І рвецца сэрца, добрая жанчына. Я падзяляю твою боль і думку. Адкажы, ці ведаеш ты, дзе магу знайсці я майстра Кіяна? Для таго, чаго табе шукаць, падарожніца? Можа, ты не пачула, што я табе распавяла пра жахі, што адбываюцца з танцорамі ў наш час? Можа, ртаваць ты вырашыла? Я слухала цябе вельмі уважліва, і жартаў я не пераношу. Так, не буду праўды казаць, вучыцца танцу сюды я прыйшла. Калі хутка не знайду майстра Кіяна, Сяброў сваіх і ўсю краіну кельтаў на катаванне і нікчэмнае існаванне аддам. Веру я табе, падарожніца. Табе патрэбна ісці да гары Раскмоты і знайсці на ўсходнім яе баку лес густы настолькі, што сам анёл нічога у пушчы той не разглядзіць. Ля вадаспаду, чыстага, як сляза закаханай дзяўчыны, узвышаецца магутная сцяна гары, што мохам за тысячагоддзі зарасла. Знойдзеш ты побач маленькую хату, у якой будзе здавацца, можа жыць хіба што лепрыкон. Але якраз у ёй і жыве вялікі майстар Кіан, што схаваўся ад свету чалавечага 17 летаў таму. Дзякую табе, добрая жанчына. Цяпер паспяшаюся я да майстра Кіяна. Ах, чароўная зямля Ірландыі, даеш ты кожнаму дастаткова для вольнага жыцця ў гармоніі з сабой. Дурні тыя, хто тым не карыстаецца. Не патрэбны для шчасця мне людзі. Без іх знайшоў я шчасце з самім сабой. Майстар Кіян? Даўно не чуў я гэтага імя, незнаёмка. Калі ты ведаеш мяне, магу я запытацца, як цябе завуць? Ты маладая, не думаю, што сустракаліся мы калі-небудзь. Айслінг я, дачка князя кельтаў, што загінуў у бітве супраць захопнікаў англічан. Айслінг? Тады я ведаю цябе. Мы бачыліся 18 летаў таму. Я танцаваў на святах з нагоды нараджэння твайго, і быў то мой апошні выступ. Спачуваю страце я тваёй. Твой бацька быў годны чалавек. Я разумею, прыехала ты ў Слайгу, каб знайсці мяне? Усё так, вялікі майстар. Гэтую хусцінку святар мне перадаў перад тым, як трапіў у рукі англічан. Казаў, сябра нікуды. Так, я гэту хустку памятаю. Адзнака майго шчырага сяброўства са святаром. Я прэзентаваў яму яе перад тым, як прыняў ён пострыг свой. Цяпер у бядзе мой сябр. Мне прыкра гэта чуць. То англічане захапілі цэлы востраў наш? Захапілі нас яны і ўвялі свае дзікія законы, забаранілі нам праводзіць абрады каталіцкія і мовы роднай дзяцей вучыць. А за танцы людзей англічане на месцы забіваюць. Забаранілі танцаваць? Так. Як можна забараніць ірландцам танцы? Кім будзем мы, калі без танцу жыць? Хіба жыццё ўсё гэта? Чакай, але прыйшла ты, думаю, не толькі, каб мяне гэтымі жахамі пужаць. Так, вялікі майстар, я жадаю, каб танцу вучылі вы мяне. Удзячнасці мае межаў не будзе. Дачка князя ў такім узросце не ўмее танцаваць. Цікава гэта. Але ж чаму павінны я цябе вучыць? Жыву я ў лесе, гэтым ужо гадамі і пачуваюся цудоўна без людзей. Ты парушыла мой пакой і просіш аб паслугах? Вялікі майстар, калі танцаваць не навучуся, у Лунаса дзень не збяру я кельтаў святкаваць і не дакажу ім, што годная спадчынніцай бацькі быць. Без таго не здольная я буду перамагчы брата свайго здрадніка Балора і волю ад захопнікаў народу нашаму вярнуць. І тады не вызвалю з палону святара і іншых палонных годных кельтаў, а народ наш жыць будзе ў нікчэмнасці да канца вякоў. Хацелі б кельты вольна жыць. І ты б ім была не патрэбна, і захопнікі б пашкодзілі. Кожны выбірае сам свой шлях, маладая Айслінг. Калі кельты без князя не пайдуць супраць англічан, то ім і волі гэтай не патрэбна. Табе так проста аб гэтым казаць, майстар Кіян. Жывеш тут гадамі і людзей в вочы не бачыш. Няўжо ты лічыш, што вольным стаў, калі ад людзей схаваўся? Чалавек, што без іншых жыве, або бог, або звер дзікі. Не хочаш ты народу свайму дапамагчы, нават не рызыкуючы сабой. Мо ты ў звера пераўтварыўся? Нават калі я зараз пагаджуся, чаму ж ты лічыш, што да дня Лунаса здольная навучыцца танцаваць? Менш чым праз месяц ён адбудзецца. Танца кветка хутка так не заквітнее. Я і сама не ведаю, майстар, як магчыма такога дасягнуць. З дзяцінства я марыла танцаваць і спрабавала, але гэта выклікала толькі здзек у людзей навокал. Доўгімі гадамі я лічыла сябе няздольнай. Але здарылася штось, што мне дае надзею. У ноч, калі святар і мне цыганы ўратавацца ад англічан, яны перад сном траў у вогнішча свае насыпалі і музыку граць пачалі. Як я заснула, маё цела, нібы само рухі танцу усведамляла і рухалася без маіх загадаў. Мне здалося, майстар Ян, што я адчуваю танец так жа, як людзі з дзяцінства разумеюць, дзе боль, дзе ласка, дзе неба, а дзе зямля. Танец нібы жыве ўнутры мяне, але не магу я выгаварыць. Нават сярод ірландцаў дар гэта вельмі рэдкі, Айслінг. Танец не проста ў тваёй крыві. Ён як каханне, сумота, радасць і іншыя пачуцці. Ідзе проста з сэрца твайго. Не вучыць цябе танцу я буду. Я дапамагу адчыніць дар твой, якім Бог цябе ад нараджэння ўзнагародзіў. Навучанне тваё нялёгкім будзе, але праз гэта ты пройдзеш і на дзень Лунаса здолееш годна станцаваць. Пакуль мы зробім перапынак. Без смачнай ежы і адпачынку не будзе навукі добрай. Зноў і зноў тое ж самае, майстар. Я пачынаю губляць надзею. А калі мне схлусілі, і я сапраўды няздара. Не вучылася няздара ў майстра Кіяна. Калі ты вымусіла мяне пасля столькіх гадоў вярнуцца да настаўніцтва, я дакладна нешта ў табе пабачыў, пабачаць і іншыя ірландцы. Дык а чаму да леса вы пайшлі і ад людзей абмежаваліся? А, майстар. Было гэта столькі летаў таму, калі табе адну прычыну назаву, то я хлуснёю буду. Ведаеш, у меня было шмат думак і няшчасця. Ёсць людзі, якім патрэбна воля, Айслінг, і яны самі яе бяруць. А мне патрэбна столькі волі, што людзі іншыя мне толькі перашкаджаюць. Тады і сышоў я ад славы і людзей, сярод якіх я вельмі паважаны і любімы быў. Не было жанчыны, якая адмовілася б ад майго кахання. Не было мужчыны, які бы мог мяне перамагчы. Не было каштоўнасці такой на ўсёй кельцкай зямлі, якой бы я не смог атрымаць. Я думаў, калі буду майстром, буду атрымліваць асалоду ад велічы сваёй. Але было мне гэта брыдка. Я лепшым быў таму, што ніхто мне не патрэбны. Толькі каб танец вечны, як плынь ракі, мяне далей нёс у нябачныя светы. Танец — это душа ірландцаў. Але шмат якія з майстроў пераўтвараюць яго у нагоду для гонару свайго. І яны не разумеюць, што вялікі гэта падарунак Бога ўсяму нашаму народу, што не для гонару мастацтва, а для душы. Таму і вучу я цябе не таму, што хачу княгіняй бачыць. Калі адкрыешся ты танцу, Айслінг, ён стане для цябе такім ж пачуццем, як сум, радасць, асалода. Зачыніць дзверы танца для цябе тое ж самае, што забраць тваёй душы кавалак. Вы вельмі мудры чалавек, майстар Кіян. Здаецца, тут знайшлі вы сапраўдную волю. Мабыць, чалавек, што шчасліва можа жыць без людзей, сапраўды мае штось асаблівае ўнутры. Маё стаўленне пры сустрэчы вы мне прабачце. Рэзкай, звычайна, не люблю я быць. Шмат ліхаў, Айслінг, не прайшла, каб знайсці мяне. Прабач маю ты невернасць. Гадамі не бачу я жывых людзей. Маімі спадарожнікамі былі цягучыя птушкі, невярлівыя рэкі. Мае манеры істотна агрубелі. Лясныя зверы значна менш чуллівыя, ім незнаёма мяккасць і дабрыня. І да таго ж сорамна мне, але я не танцую ўжо доўгія гады, мае ногі абмяклі і сталі як сухія дрэў галіны. Я дзелюся ведамі з табой, але і руку паказаць не здольны. Але я веру ў вас, майстар Ян. Так, час жорсткі, нікога не шкадуе. Але ж не трэба вам паказаць мне новае. Гэта наша мэта тое, што ўжо ў душы ёсць зварухнуць. Святар у вас верыць. І веру я. Вы разумееце танец лепш, чым хто заўгодна з жывых ірландцаў. Я бачу, чыстая ў цябе душа, і хлусціць ты не любіш. Я веру тваім словам, і яны грэюць маё сэрца. Зусім забыўся я, як добра мне бывае, калі з добрым чалавекам размаўляю. Але у нас з табой яшчэ шмат працы, вучаніца, і часу нам, напэўна, не хапае. Шановны пане, ці чому ти навіш на боком ходять? Канюшыне законам забаронена расці на ірландскай зямлі. Больш не святкуем святога Патрыка мы дзень. Яго колеры мы не можам насіць, бо вешаюць мужчын і жанчын, што зялёнае носяць. Я сустракаўся з напером Педзі. Ён узяў мяне за руку. І сказаў, як старая добрая Ірландыя, і як пачуваецца яна. Яна найпакутнейшая краіна, якую ты калі-небудзь бачыў, бо там вешаюць жанчын і мужчын, што зялёныя апранаюць. Што зялёныя апранаюць? Што зялёнае апранаюць? Яны вешаюць жанчын і мужчын, што зялёныя апранаюць. Зноў то ж самае, Айслінг, у цябе зусім трохі часу засталося. Вялікі майстар, стараюся я шчыра. Уся моц, што ёсць у маім сэрцы, зараз прагне выйсці ў свет вялікі. Айслінг, навучылася ты рухам, цела сваё падрыхтавала, але рэч у тым, каб навучыцца адчыняцца перад людзьмі. Перажыві танец перад імі. Людзі да танцора прыходзяць напіцца пачуццямі. Не будзе танцу, пакуль ты хаваешся, бо сама сутнасць танцу – гэта шчырасць. Ну, вось зусім іншая справа. Самі дрыяды ў захапленні з табой зараз танцавалі. Цяпер я бачу, на што ты здольная, Айслінг. Ты адчыніла сваё сэрца танцу. Мне няма больш чаму цябе вучыць. Ты майстар. Цябе павінен паважаць кожны кельт. Дзякую табе, майстар, я адчуваю такое захапленне, такую лёгкасць на душы. Я перамагла галоўныя свае жахі. Цяпер я вольная і праз танец усяму свету пра волю крычаць магу. Упершыню за ўсё жыццё я адчула сябе такой шчаслівай. Цяпер ты разумееш, якая моц схавана ў табе і ў кожным ірландцы. Так. Яшчэ больш цяпер я разумею, што захопнікі зняволілі сваіх законаў. Нават законам гэты жах не назваць, дзе ён супраць самой натуры чалавека. Час табе спяшацца, святары вязні іншыя чакаюць вызвалення. Лунаса дзень праз 3 дні ўжо. Так, шаноўны майстар, але як у час мне туды прыйсці, не здольная на сваіх нагах пагаварыць? Твае ногі, Айслінг, здольныя аказаліся на тое, што ты нават сабе не ўяўляла. Не трэба пераменшаць сілы асабістай. Ты даверышся ў час, толькі вер у сябе і дай нагам рабіць саму сваю справу. Чым магу я аддзячыць табе, майстар? Аддзячыш ты мне тады, калі я зваліш усю Ірландыю. Няўжо ты вырашыў спалохаць свой пакой, майстар Кіан? Хачу я паглядзець на вялікі свет. Цікава мне, як жыве цяпер народ. Адчуваю, што нядоўгі век мой будзе. То няхай у прыгодзе правяду яго. Глядзі, наш час прыйшоў ужо. Толькі ў радасць для мяне кампанія майго настаўніка Кіана. Наш час прыйшоў! Что ж, Балор, дела идут в основном удовлетворительно. Любой намек на бунт немедленно пресекается солдатами короля. Кажется, ирландцы и думать забыли о танцах и молитвах. Ваша помощь в этом неоценима. Кто бы мог подумать, что столь строптивая провинция может быть так быстро усмирена. Та безжалостность, с которой вы расправляетесь с врагами короны, впечатляет. У вас стоило бы поучиться и на нашим солдатам. Милорд, я для его величества стараться. Мой меч карает врагов короны не из жестокости, а из верности Англии, королю и лично вам. Жестоки лишь в мере той, какой жестокий английский закон. Да, я вижу. Языком английским вы быстро овладели. Приятно видеть такое рвение. Месяц тому вы были еще католиком рьяным, на ирландском говорили, и были славны, как один из лучших в этой земле танцоров. Мы, десятки лично вы, повесили за танцы, сожгли церквей несметное количество. И, как мне доложили, утопили всех настоятелей. Так и есть, милорд. Служить я сюзерену должен верно. Отрадно, отрадно. Однако же, Балор, коль смерть и кровь по всей своей родине несете, едва пришел новый господин, как я могу вам верить? Ведь сами посудите. Совсем недавно в этом крае католическая вера и танцы были обыденностью, а наш язык лишь редкий торговец слышал. А сейчас вы уже готовы вековые свои традиции изничтожить, чтобы порадовать меня своей службой. А если придет новый господин с таким же рвением, англичан будете резать? Как можете в моей верности вы усомниться, милорд? Увидел я, сколь Англия великого в себе таит, и потому не вижу ничего плохого в том, чтобы принудить иных ирландцев к принятию лучшей доли. Король английский велик, велика его страна, намного больше земель кельтских. Язык английский певучий, англичане на весь мир известны талантами своими. Пусть трудно спорить с тем, что говорите вы, Балон. Но почему же наше величие убеждает вас от своего всего отречься? Французы и испанцы, итальянцы или немцы, каждый из этих народов принес в мир больше великого, чем англичане за всю свою историю. И тем не менее, никогда не стал я бы оставлять веры англиканской, не отрекался бы от языка и чтил бы уклад наших предков. Пусть к испанцам, итальянцам, немцам, французам относимся, безусловно, хорошо. И достижения их почитаем. Для меня в обычаях ирландских ценности нет никакой. Да и король наш давно дал понять, что они ему не угодны. Но почему же вы, ирландец, сами отрекаетесь от всего? Обычаи кельтские глупы, милорд, а народ наш слишком избалован. Веками жили мы, не зная иных людей, как кроты слепые, радостно роясь в своей норе. Я, первый из ирландцев, понял английское величие. Пусть поймут и другие. Язык наш, традиции наши не несут нам выгоды никакой. Пусть делают нас они собой самими, но цены я в самости не вижу. Нет мне разницы, быть ирландцем, англичанином или никем. Я выбираю путь для себя, народца моего любовного. Танцем не вспахать земли, языком гор злата не добыть, а верою, увы, не заплатишь за бутылку эля. Ну что ж, может быть, Балор, вы и правы. Положим. Верю в искренность вашей службы, однако вопрос меня гложет. Схватили вы бунтовщиков, обезглавили их мятеж, избавились от священника, но помнится, среди них сестра ваша, как ее имя было, Айслин, кажется, да? По счастливому стечению обстоятельств лишена от ваших убийств. Все так, милорд, сестра моя была во главе бунта. Священник отказался рассказывать, куда она бежала. Я преследовать ее не вижу смысла. Она слаба, сломлена и осталась без сторонников своих. Неужели вы готовы пожалеть врага короля, дорогой Балор? Есть у Жаль нее, вам сестру свою. есть у Не нее так время. суров к ней закон. Есть же у нее время до дня Лунаса принести присягу королю, милорд. Надеюсь на ее разум. Она всегда была нерешительной особой. Уверен, после потрясения такого Айслинг явится и преклонит перед вами колено. Известно мне, что Лунаса — это праздник какой-то танцевальный. Помните, если ваша сестра явится не клятву королю принести, а смуту наводить, ждать Айслинг должен клинок или веревка. Не пощажу и живота родной сестры, если закон английский милорд. Ужо заўтра Лунаса свята захопіць сцэну жыцця, майстар Кіан. Вогнішча вялікае ў сталіцы тысячы ірландцаў на свята збярэ, напоўніць людскія лёгкія магутным духам. Ты зможаш танцаваць, Айслінг, калі не будзеш забываць нашых урокаў і будзеш верыць у сябе. У сэрцы і ў розуме ў цябе ёсць усё патрэбнае. Галоўнае не баяцца. Майстар, адчуваю я сябе такой вольнай і моцнай, як ветры на ўцёсах узбярэжжа Вялікага акіяну, і шчаслівай, бы падснежнік, што ўзышоў з палону снега. Выйду я перад кельтамі і дам танца пачуццю кіпець. Я бачу, вы да сталіцы сабраліся, падарожнікі. Так, добрая жанчына. А ці ты не Айслінг, дачка караля, пра якую па ўсёй Ірландыі чуткі ходзяць? Так, я сапраўды Айслінг, дачка вялікага князя кельтаў. Што кажуць пра мяне? Чула я, як пазбегла ты палону брату свайго, забойцы страшэннага ліхадзея Балора. Мой брат не толькі здраднік, але і забойца стаў вядомы. Ой, табе лепш ведаць, Айслінг. Першай яго ахвярай быў сябар твой, святар. За што ты, Божа, на пакуты выракаеш найлепшых з нас? Чым заслугоўваў такі канец свята, твой адданы служка? І чаму наша пакаленне выбраў ты, каб жах гэты перажыць? Мы былі шчаслівы, у кожнага былі сябры, каханне, праца. Мо зусім пакінуў ты людзей. Прынамсі не ты катуеш, Божа, а людзі іншыя, такія ж, як мы. Адзіны мы перад імі вінаваты, жадаем вырашыць свой лёс самі. Калі б было гэта ў тваіх сілах прыпыніць, ты б, напэўна, гэта ўжо зрабіў? Айслінг, Бог ёсць у кожным з добрых людзей. І ён не ўмешваецца сам. І ён дае моц жыццёвую усім людзям, каб мы б задумы чынілі. Так ці для чаго? Ён людзям благім моц дае, майстар Кіан, каб добрых катаваць. Мілая Айслінг, калі б Бог не верыў у горшых з людзей, не спадзяваўся, што не стануць яны лялькамі сваіх загадаў, не быў бы ён уседаравальным Богам хрысціянскім. Ён дае нам моц і волю самім лёс свой вырашыць. Гэта дарункі Бога, за якія мы маем быць яму ўдзячны і самім сабе. Калі гэтымі дарункамі карыстаемся, як хрысціянам варта. Трэба нам наведаць месца, дзе свята. Аддамо сябру майму старому тую даніну павагі і журбы, якую ён заслугоўвае. Ужо бачу я сталіцу. Балонне да дня Лунаса час даваў, каб каралю англійскаму прынесці прысягу. Ён будзе чакаць. І на свята прыйдзе са сваімі англійскімі гаспадарамі. Як у горад мы ўвойдзем, майстар Кіан, то трэба нам сярод людзей схавацца і часу нашага чакаць. Вось і не засталося нікога. Адзінота, як у птушкі, што клет свой загубіла. Магчыма, Бог жадаў, каб у цябе. Можа, правы быў ты, майстар Кіан. Няўжо, калі б ірландцы жадалі, каб не было жаху, гэта была б ім такая? Заўжды я так думаў, Айслінг, але не ўсім Бог дае аднолькава моцы. Магчыма, Бог жадаў, каб у цябе яе было дастаткова якраз для гэтага, а святары твой бацька хацелі б, каб іх ахвяры і ахвяры ўсіх кельтаў не былі марнымі. Айслінг вернецца на дзень Лунаса? Тады і прыйдзе канец закону захопнікаў. Айслінг прыйдзе. Ды што ж яна можа адна? Наткніце на кельцкі народ на барацьбу, яе ўзначаліць. Але рыхтавацца мы павінны, калі Айслінг прыйдзе. Ірландцы да паўстання мусяць гатовыя быць! Што я кажу? Сапраўды, мае родныя памерлі не дарма, майстар Кіан. Мой розум затуманіла журба, жаль да сябе. Прагнуць гэтыя людзі волі і варты яе. Хадзі, майстар Кіан, наш час прыйшоў. Дзень Лунаса галоўным днём горада быў у кельтаў. Святам танца яны яго называлі. Гэта спадчына далёкіх часоў, калі слова Хрыста яшчэ не дасягнула Ірландыі, але танец ужо быў пранізваў істоту кельцкага народа. Спрадвеку кельцкі князь свята танцам адчыняў, і ўвесь народ да яго ў танцы гэтым светлым далучаўся. Душой Лунаса дня танец заўсёды заставаўся. Без яго не будзе свята, як без сонца няма дня. А чулі ўжо кельты, што вяртаецца Айслінг, і чакаюць толькі, калі перад вогнішчам з'явіцца яна. Что ж, как видите, милорд, даже в столь важный день кельты не смеют закона нарушать. Я вижу. Сломлен ваш народ. Отрадно видеть мне, что столь быстро рушится уклад народа веков. Думаю, можем мы быть спокойны. Меч английский в одночасье традиции изничтожен. Судьба ирландцев предрешена была тогда, когда воины короля в бою сильнее оказались. Ожидаем мы теперь лишь, когда сестра ваша явится и перед королем колено преклонит. Зямлянак шмат вачэй сквозь ноч глядзіць, шмат мужных сэрцаў б'ецца ў чаканні сігналаў. баншый і 1000 пікаў сяла на месяцаў зыходу. На беразе спяваючай ракі чорны натоўп бачны быў. У вышыні, надзяючы зброю, лунаў іх любімы зялёны сцяг. Смерць здраднікам і ворагам! Свішчыць маршы матыў. Ура, хлопцы, воля побач, ужо месяц узышоў. Ужо месяц узышоў, ужо месяц узышоў. Ура, хлопцы, воля побач. Ужо месяц узышоў. И все же ваша сестра подняла мятеж, Баллон. Именем короля немедленно требую ее голову. Но, милорд, вокруг Айслинг целый наш народ. Не разумнее ли будет нам пока отступить? Пусть полыхает вся Ирландия, пусть этот жалкий остров утонет в море крови кельтской. Пусть небесный свод расколется на тысячи частей. Король английский эти земли, лишь его закон, и вся эта земля, собственность его. Пусть того ирландцы хотят или нет, мы на корню раздавим этот мерзкий мятеж, Балор, и пусть бунтовщики захлебнутся собственной кровью. Што ж, сястра, бачу, быстро ты танцам навучылася. Якая ведзьма цябе зачаравала? Вітаю, брат! Кожны хутка вучыцца таму, што яго душе бліжэй. Я танцам продкаў нашых навучылася, а ты мову захопнікаў за родную прыняў. Часу ў мяне няма на гэтай спрэчкі. Ірландскія чэрні, разыходзьцеся па дамах. Праявіце кроплю розуму. Я паклапачу за вашы душы, за вашы целы перад англічанамі. Патрэбна ім толькі мая сястра. Не стрымаешся так проста ты, што танцы смак ізноў адчуў, Балор. Вольныя ірландцы абвясцілі мяне сваёй княгіняй. Але толькі супраць ветру ідучы, мы людзьмі звацца пачнем. А хто там ідзе? А хто там ідзе? У агромістай такой грамадзе. Беларусы. А што яны нясуць? На худых плячах. На руках у крыві. На нагах у лапцях. Сваю крыўду. А куды ж нясуць гэту крыўду ўсю? А куды ж Нясуць гэту крыўду ўсю. А куды ж нясуць гэту крыўду ўсю? А куды ж нясуць на паказ сваю? На свет цэлы. А хто гэта іх? Не 1 мільён. Крыўду несць навучыў. Разбудзіў іх сон. Бяда. Гора. А чаго ж? Чаго захацелася ім? Пагарджаным век. Ім, сляпым. Глухім.